Сёлета у Беларусі змяняюцца правілы прыёму ва ўстановы вышэйшай і сярэдняй спецыяльнай адукацыі. Такая мера накіравана на павышэнне якасці адбору абітурыентаў. Сярод асноўных новаўвядзенняў магчымасць здачы цэнтралізаванага тэсціравання па 4 прадметах, пашырэнне тэрміну дзеяння сертыфікатаў ЦТ да 2 гадоў, арганізацыя да 3 рэзервовых дзён для здачы цэнтралізаванага тэсціравання. Для тых, хто паступае ў скарочаны тэрмін, прадугледжаны 2 уступныя іспыты па дысцыпліне принах учебного плана средней специальной адукации, якія вызначаюцца прыёмнай комиссией ВНУ. Так само уводятся льготы для вучняў профильных классов, педагогичных накірункаў при поступлении на педспециальности. При гэтым термин наступной обовязковой працы складение меньше як 5 годов. В Гомельской области открыты большое количество педагогических классов или педагогических групп в педагогических классах. Это коснется нашего университета. Абитуриенты, которые в течение 2 лет проходили подготовку в этих классах, они будут иметь возможность, естественно, если они хорошо учились в школе по соответствующим предметам, они могут поступать на педагогические специальности по собеседованию.